Калі б не гэтыя людзі, то беларусы, цалкам верагодна, спалі б да сёння. Зараз бы іх назвалі трендсеттерамі, хедлайнерамі або інфлюэнсерамі. Але як іх не назаві, сутнасць адна. Яны літаральна выштурхнулі беларусаў з векавога таптання на месцы. «120 гадоў таму ўзнікла легендарная беларуская выдавецкая суполка «Загляне сонца ў нашага конца». Гэта не проста людзі, якія выдавалі кнігі. Гэта людзі, якія сталі імпульсам для выбуху Беларусі. Проста уявіце, ад паўстання Каліноўскага ў 1864 годзе да 1900 года, то бок амаль на працягу 40 гадоў, на абцягах расійскай імперыі выйшлі ўсяго 9 брашур на беларускай мове. Іх агульны аб'ём складаў усяго 160 сторонак невялікага фармату. Гэта як сёння мець YouTube-канал з дзесяткамі праглядаў. На 7 мільёнаў тагачасных беларусаў. Гэта нават не вось так. Гэта вось так. І гэта не таму, што беларусы абібокі. У расійскай імперыі да 1904 года нельга было выдаваць кніг па-беларуску, бо існавалі абмежаванні, накладзеныя на мясцовыя мовы ў так званых заходніх губернях. Таму іх мусілі выдаваць за мяжой. Напрыклад, дудка беларуская Францішка Багушевіча пабачыла свет у 1895 годзе у Аўстра-Венгрыі, у Кракаве. Пасля кнігі кантрабандай перавозілі у Беларусь. Воодушевившись успехом, откладывать в долгий ящик следующий рейс не стали. И уже через несколько месяцев организовали следующую поставку. Беларускія кнігі выдаваліся ў Прусіі, Лондоне, Львове і адтуль пастаўляліся ў Беларусь. Але наклады іх былі ізноў жа вельмі сціплымі. Проста уявіце, мільёны беларусаў, то бок 99,9% увогуле не мелі доступу да беларускіх кніг. У расійскай імперыі гэтага баяліся. У 1899 годзе, забараняючы публікацыю кнігі Францішка Багушевіча «Беларускія апавяданні», царская цэнзура выказвала асцярогу, ці не крыецца ў такіх творах тэндэнцыя стварэння, апрача маларускай, то бок украінскай, яшчэ і беларускай літаратуры, а тым самым падрыву і аслаблення адзінства літаратуры і нацыянальнасці, а ў выніку таксама палітычнай магутнасці расійскага народу. Царскія цэнзары мелі рацыю на 150 000%. У 905 годзе ў расійскай імперыі адбываецца першая рэвалюцыя супраць царызму, але за год да яе цар выдаў указ, які скасоўваў ранейшыя абмежаванні ўжытку мясцовых моў у заходніх губернях расійскай імперыі. Адчуваў, што рыхтуецца грандыёзны шухер. Священник Георгий Гапон организовал 9 января 1905 года шествие петербургских рабочих к Зимнему дворцу с тем, чтобы вручить царю петицию. Демонстрация была расстреляна. Гэтым скарысталіся беларускія студэнты, якія вучыліся ў Петербургу. На чале дзвіжу стаяў 26-гадовы Вацлаў Івановскі. Досвед выдання кніг у яго ўжо быў, бо менавіта ён ініцыяваў іх выдачу ў Кракаве. Выдаваў ён і кнігі сам, нелегальна. Друкавальную машынку, дарэчы, ён набыў за заробленыя на студэнцкай практыцы грошы. Івановскі яшчэ да рэвалюцыі 1905 года збірае вакол сабе маладых энтузіястаў. Ва ўласнай кватэры вучыць з імі культуру і гісторыю Беларусі. Там яны прыдумляюць першыя краўдфандынгавыя праекты ў гісторыі Беларусі і пачынаюць збор сродкаў. І самае галоўнае, яны рэалізуюць іх. У траўні 1906 года яны рэгіструюць выдавецкую суполку «Загляне сонца ў нашага конца». Вось у гэтым доме ў Петербургу месцілася 6-пакаёвая кватэра беларускага навукоўца Браніслава Эпімахаша Пілы. У ёй на першым этапе і была рэдакцыя выдавецтва «Загляне сонца ў нашага конца». Там было 6 пакояў. Ужо ў студзені 1906 года суполка налічвала 45 удзельнікаў з унёскамі па 10 рублёў. А значыць, у суполкі было прынамсі 450 рублёў. Заснавальнікі ўнеслі па 250 рублёў. Такім чынам, агульны капітал суполкі на пачатку склаў 700 рублёў. А гэта ўжо дазваляла распачаць выдавецкую дзейнасць. Івановскі бачыць, што беларускія дзеці не маюць уласнай азбукі. No problems. Ён піша яе сам, на лацінцы.
Гэта было першае, але вельмі значнае выданне суполкі. Беларускі элементар, або першая навука чытання. Замест польскіх знакаў ш, ч, ж ён піша вось так. І уявіце, першы беларускі буквар Івановскі пісаў у Польшчы, калі праходзіў там практыку на цукровым заводзе. Гэты буквар літаральна змялі з продажу, попыт быў вельмі высокі. Набывалі яго для падпольных беларускіх школаў. Па элементары Івановскага дзяцей на Віцебшчыне вучыў, напрыклад, будучы пісьменнік Якуб Колас. Калі Івановскі бачыць, што па-беларуску няма тэхнічнай і навуковай літаратуры, ён не ные, ён пачынае перакладаць сам і просіць рабіць гэта іншых. Бачыць, што кнігі не трапляюць да чытача, сам стварае сетку распаўсюду. Яны прадаюцца ў Менску, Горадні, Магілёве, Піцеры, Вільні, Варшаве. Тут важна разумець, што тады кніга была галоўным сродкам уплыву на людзей, якія хоць нешта вырашаюць. Гэта тагачасны TikTok, Instagram і YouTube у адным. Дарэчы, «Загляне сонца» і ў нашага конца упершыню пачала выпускаць рылсы, то бок беларускія паштоўкі. Іх тады называлі пісулькі. На іх змяшчалі беларускія краявіды, партрэты пісьменнікаў, сцэны з побыту сялян. Вось тут, напрыклад, сядзіба Касцюшкі. З кароткімі надпісамі. Надрукавалі іх больш за 20 відаў. Дарэчы, як вы думаеце, якое славутае імя адкрыў Вацлаў Івановскі і гэтае выдавецтва? Самога Купалу. Гэта дзякуючы Івановскаму невядома нікому Іван Луцевіч выдаў сваю першую кнігу «Жалейка» і быў уцягнуты ў беларускі нацыянальны рух. Менавіта «Загляне сонца» ў нашага конца выдала першыя 6 кніг Купалы і першую кнігу Якуба Коласа. Тое самае з «Цёткай» і процьма іншых. Дарэчы, гэта Івановскі выдаў зборнік вершаў Янкі Лучыны, абдурыўшы царскую цэнзуру, што гэта балгарская паэзія. Цэнзар чытаў і захапляўся. На самом деле прекрасные болгарские стихи. Ці маглі тады Івановскі і Лучына думаць, што праз 100 год вершы з гэтага зборніка будуць спяваць расійскія поп-зоркі, як тут Преснякоў, на расійскім прапагандысцкім канале, па-беларуску. Івановскі выдае драматургію, што спрыяе развіццю тэатральных труп, выдае першыя сельскагаспадарчыя кнігі для сялян на іх мове, выдае навуковыя кнігі. Аўтараў мала, дык ён просіць пісаць уласную сястру Алену, якая вучылася ў Кембриджы. Тут яна пасярэдзіне, а справа яе брат Вацлаў. Алена, дарэчы, пісала пра Беларусь і ў ангельскія выданні. Вось, напрыклад, пазнака пра яе на сайце Кембриджскага універсітэта. Выдае Івановскі больш і больш мастацкай літаратуры, а гэта, вядома, стымулюе літаратараў пісаць больш і больш. Так ён уплывае на станаўленне маладой беларускай інтэлігенцыі. Без гэтых кніжак нічога б не было, бо што тады прыцягвала б новую кроў? Нездарма правадыром нацыянальнага яго перад Першай сусветнай вайной назваў Максім Гарэцкі. Менавіта Вацлаў Івановскі ўцягвае ў беларускія справы мэцэнатку Магдалену Радзівіл. Яна была спонсарам суполкі «Загляне сонца» ў нашага конца. Усяго за 7 год дзейнасці суполка выдала каля 38 кніг агульным накладам звыш 100 000 асобнікаў. Важна разумець адну рэч. Гэта было хутчэй хоббі людзей, якія выдавалі кнігі. Працавалі і зараблялі яны на зусім іншых працах. Гэта, ведаеце, як зборная Сан-Марына па футболе, дзе гуляюць банкір, афіцыянт, бо гэтага прагне душа. Subito in avanti c'è questo gol di Gualtieri. Давіда Гуальтьері забіў калісьці гол зборнай Англіі на 9-й секундзе матчу. Ён уладальнік фірмы, якая займалася продажам і рамонтам кампутарнай тэхнікі ў Сан-Марына. І каманда Івановскага мусіла рабіць усё на свеце разам. Яны не толькі актыўна друкавалі, але і распаўсюджвалі свае кнігі. Хоць яны і базаваліся ў Пецярбургу, беларускія кнігі даходзілі і да чытачоў ва ўсёй Беларусі. Дзесьці ў 1913 годзе дзейнасць выдавецтва «Загляне сонца» ў нашага конца спынілася. Але сонца, дзякуючы гэтаму выдавецтву, заглянула ў многія хаты. Тое, што паспела зрабіць суполка, надала моцны імпульс беларускаму адраджэнню і стала фундаментам для ўсёй беларускай культуры. Бо як толькі ў 1906 годзе беларусы пачалі масава выдаваць кнігі на беларускай, то імгненна пачалі з'яўляцца гурткі, арганізацыі, а ў выніку палітычныя партыі, адкуль выраслі будучыя палітыкі, якія і стварылі дзяржаву Беларусь. Сакрэт поспеху просты. Нацыянальная ідэя ў нашай частцы Еўропы развівалася праз агітацыю і мабілізацыю масаў, а не на абслугоўванне іхных масавых інтарэсаў.